Прывітанне ўсім, я Ганна. Я Алексей. Мы на цэнтральнай плошчы самага высокага горада Беларусі, самага туманнага і ветранага населенага пункта нашай краіны. Мы ў Навагрудку. Тут цудоўным чынам спалучаецца мінулае з сучаснасцю. Алексей, дазволь мне падарожнічаць па гораду, а ты наведаеш Навагрудскі раён. Добра, у добры шлях. У добры шлях. Навагрудскі край адно з самых цікавых і прыгожых месцаў у Беларусі, дзе захаваліся помнікі гісторыі, якія дэманструюць фрагменты багатага мінулага нашай зямлі, як кадры старой кінастужкі. У Навагрудку захавалася вельмі шмат унікальных архітэктурных помнікаў і найважнейшых славутасцяў. Сёння мы хочам расказаць аб сваім краі, аб малой радзіме, дзе нарадзіліся, з якой звязаны карані. 8 дарог вядуць да плошчы Навагрудка, але адна з іх самая старажытная. Гэта вуліца Замкавая. Адпаведна прывядзе нас на Навагрудскі замак, помнік архітэктуры 13 стагоддзя. Але ў нашым горадзе трэба памятаць адну акалічнасць. Тут не ходзяць туды-сюды, тут ходзяць уверх і ўніз. Прыкладна вось так. Я іду па самай старай вуліцы Навагрудка, якая не мяняла сваю назву на працягу ўсёй гісторыі горада. Па вуліцы Замкавай, якая вядзе нас на Навагрудскага замка, найстаражытнага цэнтра Навагрудка і ўсёй Беларусі, былой рэзідэнцыі князёў Вялікага княства Літоўскага. Будаваўся ён у 3 этапы з 13 па 16 стагоддзя. Меў 7 вежаў, палац, замкавую царкву. Замак быў разбураны ў войнах сярэдзіны 18 стагоддзя і з'яўляецца помнікам абарончага дойлідства. Гэты момант абавязкова трэба засэлфіць. Замак – асаблівае месца, дзе любяць фатаграфавацца жыхары горада. Для фотаздымкаў людзі выбіраюць 4 месцы. Вежа-шчытоўка, усходні склон, на фоне кургану і ў чашы замка. Вялікую цікавасць выклікае вежа-шчытоўка, дакрануўшыся да якой можна адчуць усю яе векавую моц. Таму што ў свой велічны час вежа была 5павярховай і дасягала вышыні ў 25 метраў. Мы беларусы, і мы ганарымся сваімі славутасцямі. Вось і я прыйшла зрабіць здымак. Пан фотограф, калі ласка. Да нашых дзён дайшлі руіны дзвюх веж – шчытоўка і касцёльная. Касцёльная, як нам здаецца, сваю назву атрымала таму, што яе асноўная сцяна выходзіць на фарны касцёл. Сюды на замак любяць прыязджаць шлюбныя пары, а самы значны гістарычны шлюб паміж Ягайлай і Сафіяй Гальшанскай адбыўся тут, у Навагрудку, вось у гэтым фарным касцёле. Ходзім паглядзім на гэты храм. Фарны касцёл у Навагрудку маляўніча размешчаны прама каля замку, на невялікім асобным узвышшы. Гэты храм узводзіўся з 1714 па 1723 год на месцы заснаванага ў 1395 годзе аднаго з самых першых беларускіх касцёлаў, ад якога новы храм атрымаў у спадчыну частку падмуркаў і сцен. У старым будынку гэтага касцёла адбыўся шлюб караля Ягайлы і Сафіі Гальшанскай, пра які апавядае мемарыяльная пліта, умураваная ў сцяну касцёла. У гэтым фарным касцёле ў 1799 годзе быў ахрышчаны Адам Міцкевіч, таму наступным прыпынкам стане дом-музей Адама Міцкевіча. Дом-музей Адама Міцкевіча ганарыцца асабістымі рэчамі паэта. Тут і настольны гадзіннік, які прывезены з віленскага дома, чаша з манаграмай, а таксама акуляры, якія падаравалі Міцкевічу рускія сябры. Ёсць тут і мэбля Стуганавічаў, дзе жыла Марыля Верашчака, экран для каміна з палаца ў Шчорсах. У нас у горадзе таксама маецца і помнік Адаму Міцкевічу. Ну і нарэшце, у яго гонар у Навагрудку на ўзгорку, размешчаным побач з замкам, прыхільнікамі паэта быў насыпаны курган, які называюць курган бессмяротнасці. Там, дзе пачынаўся Навагрудак, вакольны горад. Тут сяліліся залатых спраўмайстры. Давайце падымемся на вяршыню. З вяршыні гэтага кургана адкрываецца выдатны від на наваколле, якое бачна на вельмі вялікую адлегласць. Па меншай меры візуальна гэта месца здаецца самым высокім на ўсёй мясцовасці.
Паглядзіце, мне здаецца, там відаць возера Літоўка, куды накіраваўся мой сябар Аляксей. Я знаходжусь ля невялікага возера Літоўка, вядомая ва ўсім свеце дзякуючы паэме Адама Міцкевіча «Гражына». Место знакамітае незвычайным арт-аб'ектам фэнтэзі-сядзібай, якое пользуецца цікавасцю у турыстаў. Аўтобусны прыпынак, на сценах якога выбітая карта Беларусі, сцэны бітвы з тэўтонскімі рыцарамі, князь Наваградскі Літавор і княгіня Гражына расказваюць гісторыю далёкага часу. Аднойчы, у ветраную цёмную ноч, я расказаў свайму бліжэйшаму саветніку Рымвіду, што заключыў дамову з крыжакамі. Яны даюць мне войска для паходу на Жмуць і Русь, а я аддаю ім частку заваянага багацця. Я вельмі крыўдыў на Вітаўта. Усе заваёвы Вітаўта кладуцца на плечы нас, яго васалаў. А багацця і ўшанаванні атрымлівае ён адзін. Нават мае законныя ўладанні, пасаг жонкі, Вітаўт не жадае аддаваць. Рымвід не змог адгаварыць мяне ад гэтай задумы і паведаміў аб усім маёй жонцы Гражыне. Не паслухаўся я і яе, і лёг спаць. Я прачнуўся, калі бой быў у самым разгары. Тады загінула моя Гражына, замяніўшы мяне падчас бітвы. Герой па духу, прыгажосцю жонка. Яна, як муж, нясла даспехі гэтыя. Я адпомсціў, але няма яе на свеце. Наступны пункт, у які мы зараз адправімся, звязаны таксама з імем Адама Міцкевіча. Гэта возера Свіцязь, якое авеяна легендамі. Адну з легенд Адам Міцкевіч выкарыстаў у баладзе «Свіцязь». Яна распавядае аб тым, што ў 13 стагоддзі на месцы возера стаяў горад Свіцязь, у якім правіў князь Туган. Калі Навагрудак трапіў у аблогу, вялікі князь літоўскі Міндоўг паклікаў Тугана на дапамогу. Той сабраў войска і рушыў да Навагрудку, пакінуўшы ў сваім горадзе толькі старых, жанчын і дзяцей. Гэтым скарысталіся ворагі, якія пачалі штурмаваць Свіцязь. Усвядоміўшы сваё бяздотнае становішча, жыхары горада падпалілі свае дамы і сталі маліцца аб дапамозе і абароне. І апусціўся на горад белы туман. А калі ён разышоўся, на месцы горада ззяла цудоўнае возера. Усе яго жыхары ператварыліся ў кветкі, а калі ворагі дакраналіся да іх, адразу паміралі. Мы зноў апынуліся ў Навагрудку, адкуль пачалі сваё падарожжа. Вядома, мы паказалі толькі невялічкую частку горада з яго многагадавой гісторыяй. Але спадзяемся, гэта не апошняя сустрэча. Бывайце!